Ну вот, Владимир Ильич, моя родная вёска. Вёска Куценеты. Ну что, Микола, поклон твоей родной вёсцы, родному слову, якое тебе узгадавала, на якім ты вырос. То рассказывай, рассказы показывай. Ну и наперш нам цікава, вот, чаму такую назву твоя вёска мае? Ці ты ведаеш, ці аднавяскоўца ты ведаеш, што пра гэта ёсць, які паданні, легенды? Куценеты. Ну, па-першае, бачыцца корань, тут кут. Кут. І заўсёды коласаўскія словы ідуць у галаву. Мой родны кут. Ну, а калі я, у прынцыпе, цікавіўся назвай. На карце можна знайсці аналагічныя назвы. Скажем, Гудзевічы, Гудзяняты. І, мне здаецца... Так это, ну, по форме словотворення, Так, так. але не по карнявой сістэме. Ну, але што здаецца? Што здаецца? Здаецца, што раней эта вёска так і называлася Гудзенеты. А што людзі кажуць? Між іншым, пра гэта я прачытаў, а не так даўно рэцэнзаваў рукапіс Васіля Шура з Мазыра. І якраз там некаторыя старонкі менавіта вот падштурхнулі мяне да гэтых думак. На такія развагі. На такія развагі. Што Але- былі гэта Гудзенеты, Гудзевічы, Гудзяняты. Значыць, корань Гудас, што па-літоўску азначае, як вядома, беларус. Літоўцы гудасамі завуць нас, беларусаў. Ну, тады, калі такая этымалогія Куценет, то я вельмі ганаруся. Ну, але і гэта неблагая назва. Куцяняты. А слова кут. Мой родны кут і правда, як ты мне мілы. Мікола Станкевич даўні, з 1988 года вядучы нашай перадачы. Працуе выдавец народнага света. Рыхтуе і выдае кніжкі для нашых школ. Ужо шмат гадоў ён расказвае нам з тэлевізійнай экрана пра розныя з'явы нашай мовы. На гэты раз, гэтым разам ён пажадаў расказаць пра мову сваёй роднай вёскі. Што да мовы, гэта жывая мова. Яна, безумоўна, падмурак літаратурнай мовы. Але многа і такіх своеасаблівых, спецыфічных рыс. Я часта занатоўваю у свой нататнік, заношу, записываю гэтыя словы. Ну, скажем, Владимир Ильич, вы слово «збыткавацца» што азначае? Яно вам вядома? Ну, збыткавацца, як быццам не чужое, знаёмае, збытак, збыткаваць, збыць штосьці ці што? Не, подказываю, здзеквацца. Ой, жахлівае слово. Збыткавацца. А так мілагучна, Так. Ну, альбо такое слово «адмантэжыць». Яно пра што-нибудь вам гаворыць? Ну, інтанацыі толькі адмантэжыць, это нека аддубасіць, адлупцаваць, ці што? Не, гэта літаральна, ну, як вам сказаць, выцыганіць. Ну, блізка вот такое. выцыганіць, адмантэжыць. Ну, напрыклад, як бы вы сказалі у вас адмантэжыць у кантэксце такім? Ну, у кантэксце, ну, вы нейкую рэч убачылі ў мяне і вельмі захацелі яе прысвоіць. А я не хачу вам ні падараваць яе, ні даць, ні прадаць. Але вы неяк выпрасілі, хітрыкамі, можа быць. Вы, значыць, яе ў мяне адмантэжылі. Ну, як бы вырваў з рук. Ну, так. Пазаволію чалавека, які хацеў ахвяраваць і падараваць сама. Ну, што я адмантэжу сёння ў вас, цікава? Ці ўдасца, што адмантэжу? Яшчэ колькі слоў, думаю. Напрыклад, слова «акравак». Ведаеце, што азначае? Ну, акравкі это нейкі, што абрэзкі чагосьці, вот, абрэзак. Мабыць, я правильно кажу, абрэзак. Ну, вот па краях абрэзана штосьці. Ну, так, блізкае нешта. У нас гавораць так: акравак сала. Ну, мабыць, это таксама па краях нешта абрэзана. Не самая лепшая, не сярэдзінка, а самая, так, можа, тады і натуральна. Так. Вы як хочаце, я тут нават чую нейкае вот гучанне, сам працэс рэзання. Акравак. Ну, так. Ну, это ёсць тыя асаблівасці вашы. Ну, і пэўна, што
Ну, але не трэба, Владимир Ильич, думаць, што мясцовая гаворка гэта нейкая мешаніна, значыць, і мясцовыя словы, і Наслаенне іншых наслаенне. моў, наслаенне іншых моў. Так. У гэтым стыхіі ёсць свой лад і свая... Безумоўна, не выпадкова гавораць, што кожны край мае свой звычай. Ну, я так... Альбо. Ага. Альбо кожны хутарок мае свой гаварок. Я такое чуў, што не край, то созвычай. Ну, я гэта такое чуў сама. Так і у вас, гэтак і у вас. Так, безумоўна. Ну, але выток мовы, як заўсёды, ад мамы мусіць. Так, выток мовы. Змалку я засвою синтаксис, фонетику мовы. Ну, а лексика, конечно, это уже идет в процессе разбогачения. Все хорошее, что у нас, это от мамы. Ну что ж, мама, запрошай нас у хату. Ну, заходьте, люди, в хату, коли ласка. Здорожились. Заходьте, здорожились, перекусите, почараться выпьете. Ну, мы не по чарачку приехали, спадарыня. Мы приехали по песне, про наше слово родное, Ну, белорусское слово. ну. Давней ездили в Москву по песне, кажуть, а мы вот завітали до вашей в нашу вёску. вёску, яка Ага. зовется, як она зовется у вас? Кутенята. Кутяняты. Вот, Ага. запрашиваю. Вот мы по песне приехали. Ну. И родное наше слово. Зеленым барочку дубочек развівся, добрий був синочок, покуль не жанився. Добрий був синочок, покуль не жанився. А як жанився, узяв собі жонку, тады ён забывся про родну сторонку. Тады ён забывся про родну сторонку. Вот такая. Я записываю от мамы в свои нотатники, я их маю не один нотатник, Слово. прысловы, прымаўкі. Ну, Скажем, вот летась я пачуў ад мамы такую прымаўку. Не тады дождж ідзе, як просяць, а тады, як косяць. Ну, прымаўка это пашырана, вядома. Што яшчэ ты пачуў ад мамы? Ну, альбо Маміна слова, матуліна слова. дома і салома я дома, альбо глыбей узарэш, больш збярэш. Ці вот зараз мама недавно сказала такое, які куст, такі дубец. Маецца на увазе, які бацька, такі сын. Ну, пачытай нам, Микола, што-небудзь для нас і для гледачоў родна слова. Ну что ж, давайте я прочитаю невялікі абразок. Ён, назовем его филологичным. Называется «Рагу с пюре». «Рагу с пюре». Друкаваўся у газеце «Кніга і мы». Гады 3 уже прайшло, здаецца. Усё гэта сталася у местачковай сталоўцы, акурат пад вясну. Траляваў Янка лес і вяртаўся дадому парадкам галодны. Ну дык, дзядзька, што будзем браць? Дапытліва глянула на Янку вабная маладзіца. Мы яно возьмем, пачаў дзядзька штось, ды нешта зацухмоляўся. Возьми во, дзядзька, рагу, падказала дзяўчына. Яна зразумела, што вясковы чалавек не ведае, як назваць страву. А Янку пачулася, што яму прапануюць іншае. Чаго-чаго, перапытаў Янка. Тварагу, і ўжо ледзьве стрымліваў сваё абурэнне. У мяне, моя ты дзяўчынка, ёсціка свая карова, дык таго тварагу, ну хоць мяса мне. А вот, мама, а вот подкажи мне, як мы с тобой называем вот такую яду? Только як тебе это так... Я вот буду говорить, як эта яда робится, а ты мне скажешь, як яна называется, як у нас называется. Ну, робится она так, берется бульба, обирається на шалупіння, очищенная потом уже варится, а потом берется тавкачик и товчется. Як эта страва у нас называется? Каша толчена. Так, Ну, Каша. так само так кажуть, товченка. товченая бульба еще кажется. Каша Що-нибудь товчена. товченка.
А ці чула ты, мама, такое слово «камы»? А вот это не идет далеко от нас, тоже на Беларуси зовут Камы. О, бачу, мама чула філалагічна такі саме. Да, Камы. далёка. Каму по кому, кому два камы. Ну, это так само мусить Товченко гэта. Мусить. Камы зовут. Але это не у нас едет. Далее. Але на Беларуси тоже. Так, это і на Гомельщині, і на Капыльшчыне я чуў, мама, камы. Але я наўмысна перапыніў сваё чытанне, каб якраз от пагаварыць з табой, мама, пра эту тоўчаную бульбу. Камы. А зараз дачытаю. Во, беларусу няўцям, навошта такія словы ім да губы прышпільваюць? І праўда, навошта? На языку ж і ў галаве інакшае. Не пюрэ, а тоўчаная бульба, не меню, а проста стравы. І рагу ў нас, пэўна ж, называюць па-свойму. А гэтыя гарадскія напрыдумляюць сваіх жа слоў процьма. Валентина Игнатовна, вот ваш сын Микола в Мінску знаний чоловік тепер. Він видає книжки, пише оповідання, братські, все нашою родною мовою. Ці думалося вам коли-небудь, що ваш Микола такой дорогой пойде? Ну, Что он он сильно с першого класса надто добре учился. учился добре? О. А что он любил такое робить? Ну, он помагать хоч что любил робить, але он надто за учебу брался. За учебу брався. Ну вось, Владимир Ильич, гэта моя школа, родная школа, моя восьмигодка. Тут я, ну так бы мовіць, засвойваў асновы літаратурнай мовы. Мне пашчасціла ў нейкім сэнсе, бо ўсе прадметы ў школе, усе прадметы выкладаліся па-беларуску. Ну, безумоўна, была руская мова. Настаўніца рускай мовы вельмі, ну такі, у сэнсе граматнасці, вельмі граматная настаўніца. І я памятаю, як мы імкнуліся вельмі правільна гаварыць, гаварыць па-руску. Думалі ж па-беларуску, у галаве звініць беларускае слово, ну, а з языка выкручваем правільнае рускае слово. Это, безумоўна, выдатна. Выдатна, калі чалавек ведае некалькі моў. Я шкадую, напрыклад, што не ведаю французскай мовы, не ведаю іспанскай. Чаму ж не ведаць рускую? Але вот прайшло много гадоў, і я думаю, а вот бывалі такія выпадкі. Значыць, скажаш якой-небудзь на уроку рускай мовы мясцовае слово, і ўсе пачынаюць смяяцца. Ну, прыкладам якое? Ну, вот я памятаю, я сказаў аднойчы. Сказаў слово «цёмля». Заместо рускае «всегда». Ого. А між іншым, слово «цёмля» гэта паходзіць слова з польскай мовы. «Цёнгле», здаецца, там гучыць. Што азначае, ну, заўсёды, всегда. І колькі смеху было. Праўда, як з урока выйшлі на школьны падворак, уже смех знікаў, усё забывалася, і зноў гаворым так, як трэба, па-беларуску. Ну, живой мовай сваёй. І вот прайшло много гадоў, я ўжо, так сказаць, Так вам дарослы стаў. Вам усе заўвагі рабілі, што не карыстайцеся Безумоўна. дыялектнымі словамі. Безумоўна, на уроку рабілі такую заўвагу. І вот прайшло много гадоў, і я думаю, што
трошки у тыя гады быў не такі падыход. Відаць, трэба было тлумачыць вучню, што гэта слова дыялектнае, яно таксама каштоўнае, яно ж не проста з неба звалілася, это выпрацавана гадамі, вякамі, выпрацавана народам. І мае нейкія карані гістарычныя глыбокія. І гістарычныя карані мае, безумоўна. Ды божухна, ды слова ж любое ў нашай мове гэта цэлы мікрасвет духоўны. Вось такім чынам. Я, безумоўна, трошкі хвалююся, каля 8 гадкоў. І што, пешкі хадзілі са сваёй вёскі? пешкі. Колькі гэта кіламетраў? Это кіламетраў так 4, каля 5, можа нават. Праз лес хадзілі. Это было вельмі романтычна. У горадзе нават такога няма. Вось гэта ёсць, Владимир Ильич, моя настаўніца, Вера Михайловна, якая і вучыла нас рускай мове. А ў нас, хацелі мы гэта ці не хацелі, і на уроках рускай мовы прабівалася слова сваё, роднае. Вёска, дзе знаходзіцца моя васьмігодка, называецца Філіппенеты. Гэта назва афіцыйная. Казённая. Казённая, так. Заўважыў, Владимир Ильич, што скрозь навокал у народзе яе называюць Піліппенеты. Піліппенеты. І сапраўды у нас у беларусаў не Філіпы, а ў нас Піліпы. І нават той Піліп, который з канапель выскачыў, таксама не Філіп. Так і Мікола, мусіць, з канапель выскачыў. Стаў лінгвістам, філолагам. Ну, у вас, Катя, трое сыноў цяпер. Тры І дзе яны жывуць? дачка у Ленінградскай вобласці. Все Ленинградская область. Два сыны, а дачка за Мінскам, За Минском. пасёлак Ну, але вот толькі да слова больш схільны, прыхільны ваш Мікола. А яны? Яны ўжо прыязджаюць до вас? Прыязджаеце, лишь редко, як в отпуск. Ну, а сваю мову яны ўжо забыліся, свое слово? Не, Не? по-своему говорите. Не. А нявесткі як прыязджаюць? Ну, невестки тоже по-белорусски. Что Они там? белорусские, видите. В беларускай Ленинграде жывуць? Ага. Одна беларуска, а Аня не беларуска. Да. Вот нейкае Яна па-расейску Нейкае гаворыць. здарэнне тут было, вот Мікола расказваў, прыехала нявестка, там нешта было. Прыгадуеш, Мікола, як там было? Рассказывал, Ну, Владимир можна Ильич. расказаць. Помнишь, мама, Аня пытается у тебя, а где тата? А ты, а ты ей что говоришь? Пашоў араць. А я нечто забыла. Пашоў араць, кажуць. Пошел орать, скажешь. Ну, а невестка Аня дивится. Как это? Что с ним случилось? Чего он пошел орать? Куда пошел орать? Зачем араць? Зачем орать? Бо по-русски орать, это ж кричать. Ну, А у ну. нас было такое здарэнне. Пришел, и он был в России человек. Мгм. И переехал сюда жить. И пришел до человека, одолжи мне плуга. Мгм. И он каже, я сам буду орать. Ты ори сколько хочешь, а мне плуга одолжи. Ну, а что там, Микола, нечто ты мне однойчы рассказывал, может, мама чула твоя, про муку. Нечто муку, некую в краме, вы повесила этикетку, что это самое. Было такое. Что там написала она? Было такое. Значит, продавец повесила цетлик и написала: «Пакута, кошт 1 килограмма 14 000». Пытаются у яе, а что это за пакута там в этом мешочку? Як? Не знаете, что такое пакута? Это ж мука. Як мука? По-белоруску. Это по-белоруску. Так у думцы. Так. Ага. Это ж мука. Быть не можа. Да я ў слоўнік глядзела, там же так и написано. Мука, пакута. Ага. Просто яна А что тут за не быт? заўважила. Там была мука, Мука. Мгм. а яна подумала мука. Ага. И переклала себе пакут. И продавала пакут людям. Валентина Игнатовна, спадарыня. Вас так говорять, спадарыня, чи пані, як говорять, да, звертаються до вас? Господиня. Спадиня. Господиня у нас говорит. Спадиня. Спадиня Валентина Игнатовна. А чи ходите до церкви? Конечно, хожу. Что вы там знаходите себе?
Ну, что ж знайдешь, вот ходим, молимся, як знаем. Молимся. Вот. А яким словом до Бога звертаєтеся? Ну, молитвы ось такі. Молитвы ёсць. Конечно. По-беларуску, по-старославянску, ці як молитвы ваши? По-белоруску, по-руску. І по-старославянску, старославянску. І у вас зусім новы там святар новы. Отец Виталий, скажите, коли ласка, церква – это церква святого Миколы. И мое имя Микола. Что это означает особисто для меня? Ведаеце, у кожнага чалавека ёсць імя. Калі мы ведаем гісторыю святого Мікалая, чудотворца, то сапраўды гэта быў чалавек Божы. І насіць імя гэтага святога, гэта вялікая благодаць. І, Вялікая. пэўна, менавіта гэта церква святого Міколы, пэўна, асаблівае мае нейкае значэнне для ўсіх Мікалаяў. Для мяне ў прыватнасці. Вядома, таму што ўзяць вас, то ў гэты самы дзень, у дзень Мікалая чудотворца Мірлікійскага, у вас дзень ангела. Таму што ёсць у чалавека дзень нараджэння, а гэта дзень ангела, які ён носіць. Я нярэдка прыгадваю словы Багушевіча. Раздумваю, разважаю. А словы такія. Багушевіч у свой час сказаў: наша мова, маецца на ўвазе беларуская мова, нам Богом дадзена. Наша мова святая. Як вы можаце пракаментировать вось гэтыя словы Багушевіча? Сапраўды, калі, падумаўшы сказаць, то мы ведаем, што апостолам Божыім была дана улада, вярней, яны маглі размаўляць на разных языках, каб кожны народ ведаў сваю рэлігію. Кожны народ. І нам, беларусам, таксама вядома, дана наша мова, якую тоже мы надта шануем, паважаем сваю мову. І, канешне, сапраўды, у цяперашні наш час многае робіцца, каб вернікі маглі чуць свае малітвы на сваёй роднай мове, на беларускай мове. Дзякую, отец Віталь. Мне вельмі прыемна чуць з вашых вуснаў добрае беларускае, наскае беларускае слова у гэтым святым храме. Ну, я ведаю, што вы Станкевічы. А род Станкевічаў на Беларусі вельмі цікавы. І пісьменнікі былі, і святары, ксяндзы былі Станкевічы. І у Янкі Купалы жоначка была Станкевіча. І вот і вы Станкевічы нават самага. Але я ведаю, што на вёсках часам даюць і клічкі такія, мянушкі даюць. Даюць. І у вас нейкая мянушка вашай сям'ёй ёсць? Ёсць. І што это за... Ну, як вас, мянушка ваша якая? Сак. Сак. І ви ведаеце, чаму сакі ви? Ці Мікола, можа, ведае? Некалі, Сак, это яшчэ моя сак. свякруха рассказывала. І мужик мой рассказывал. Некалі яшчэ, это Бог ведае, калі прадзяд нейкі, ці прапрадзяд яшчэ.
Саки рабіў такія, што рыбу ловіць. І от прозвалі Сак, яго Ісак, і пашло Сак. Сак. І вас так ведаюць. Ага. Мы таксама ехалі па дарозе, пыталіся, Станкевічы нешта кажуць, тут шмат Станкевічаў, ну кажу, Сакі. А вы А ведалі? вот, ну мне ўжо Мікола трохі тут падказваў, расказваў сам. А як спыталіся, дзе Сакавы, адразу Ну сказалі. так, Сакаў. Микола, вот эту машинку я чую, называется мотоблок. Але ж надто грувастка слова. А ў народзе не чуў, можа народ нешта прыдумаў больш зграбнае для гэтага, для гэтай машыны. Ну так, матаблок, але па-кніжнаму так яго ніхто не называе тут. Просто трактарчык, Трактарчык. трактарчык, Ага. так вымаўляецца. Але, праўда, на той бок Мінска так гавораць, вот там, дзе жыве моя сястра, значыць, там яго называюць так. Дзірык. Дзірык? Дзірык. Нават не ведаю Вы чулі? чаму. Нават не ведаю чаму дзірык. Не пацікавіўся пакуль, але пацікаўлюся. Дзірык. Дзірык. Можа таму, што ну др-др-др, не ведаю. Ну, завод свого дзірыка, покажи, як ты ездиш. Так. От Микола, я поглядзеў, от само, як ты спраўна працуеш на гэтым дзірыку. Так, так вот, выдавец цяпер убачыць цябе і скажуць, глядзі ты, наш Мікола умее не толькі ручкай ды пяром, а ще й на дзірыку на гэтым. А то звычайна кажуць, што вот это беларусы, што толькі па-беларуску говорыць умеюць, а больш нічога не умеюць. І мітынгуюць, І мітынгуюць. маўляў. А мы умеем і зямельку аправляць. І Безумоўна. слова шанаваць свое умеем. Пэўна, толькі з гадамі чалавек здольны ўсвядоміць значнасць сваёй малой радзімы, таго месца, дзе ягоныя і чалавечыя, і моўныя, дзе яго карані. Моўныя ж карані, іх значнасць у абліччы канкрэтнага чалавека – гэта не проста словы, гэта не дэкларацыя. Бо мова – гэта сапраўды вопратка чалавечай душы, вопратка яго існасці, у першую чаргу існасці духоўнай. Мова сапраўды жывая істота. На вялікі жаль, мы не заўсёды дбайна карыстаемся гэтым багаццем. А мова – гэта ж ключ да разумення душы народа. То як можна жыць без гэтага разумення? Паклон табе, маміна слова.